эфіры тэлеканала «Віцебск» інфармацыйная праграма «7 дзён». Нічога лішняга, толькі галоўнае мы падводзім вынікі адыходзячага тыдня. Сёння нядзеля 5 лютага ў студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. Глядзіце ў праграме. Чалавек года Віцебшчыны 2016. Лаўрэатаў ганаровай прэміі ушанавалі ў абласным цэнтры. Прызнанне атрымалі 100 прадстаўнікоў розных сфер дзейнасці. Беларускія гарохавыя чыпсы ў гарадскім пасёлку Баравуха наладзілі вытворчасць смажанага гарошку па унікальнай тэхналогіі. Інвестыцыі замежныя, сыравіны і працоўныя рэсурсы мясцовыя. У гарадскім аддзеле ЗАГС урачыста зарэгістравалі 100-га з пачатку года нованароджанага. Пасведчанне аб нараджэнні дачкі атрымала сям'я Шавель. 50 музеяў Віцебска, унікальны турыстычны даведнік па гарадскіх музеях прэзентаваў вядомы краязнаўца і гісторык Мікалай Півавар. Беларускі Дакар, трактарная ралі Парыж-Мосар прайшло на тэрыторыі Глыбоцкага і Пастаўскага раёнаў. Лепшае з лепшых. У абласным цэнтры прайшла штогадовая ўрачыстая цырымонія «Чалавек года Віцебшчыны». Ганаровае званне вось ужо 8-мы раз прысвойваюць у 20 намінацыях. Сярод 100 лаўрэатаў прадстаўнікі розных прафесій, якія дасягнулі значных вынікаў у сваёй сферы дзейнасці. На ўрачыстай цырымоніі пабывала і наш карэспандэнт Настасья Броўка. Справа прыватная, карысць агульная. Анатоль Барадулькін ужо больш за 20 год займаецца лесанарыхтоўкай. Стаўку на мясцовую сыравіну Анатоль Мікалаевіч зрабіў невыпадкова. У Расонскім раёне больш за 70% тэрыторыі пакрыта лясамі. За 2 дзесяткі гадоў з дробнай гаспадаркі выраслі да аднаго з найбуйнейшых прадпрыемстваў раёна. За прафесійны рост і ўклад у развіццё Віцебскай вобласці Анатоль Барадулькін атрымаў прэмію «Чалавек года Віцебшчыны» у номінацыі «Малы і сярэдні бізнес». У нас коллектив порядка 170 человек. На базе бывшего колхоза создали современное производство, поставили новую линию, реализуем товаров и услуг старыми деньгами порядка 45 миллиардов рублей. То есть делаем много, порядка 480 тысяч евро за год экспортной продукции. Падводзячы вынікі мінулага года, старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў адзначыў, што рэгіён заняў лідзіруючую пазіцыю ў Беларусі па вытворчасці інавацыйнай прадукцыі ў прамысловасці. За мінулы год уведзена ў эксплуатацыю каля 305 тысяч квадратных метраў жылля. У аграрным сектары ўдалося павялічыць вытворчасць малака, аднавіць пагалоўе свіней і павялічыць вытворчасць кармоў. 2016 год был первым годом новой пятилетки, основные направления которой рассмотрены и одобрены на 5-м Всебелорусском собрании. По ряду позиций нам удалось достигнуть положительной динамики. Наращиваем объемы выпуска и реализации производства продукции предприятия коммунальной безведомственной формы собственности Витебской области. Рост составил 115 и 120% соответственно. Активно снижаются складские запасы. В том числе увеличиваются объемы поставок на экспорт. И есть положительная динамика и в промышленности. Амаль 14 год узначальвае адкрытае акцыянернае таварыства «Агравідзе» Браслаўскага раёна Владзімір Залатуха. Сельгаспрадпрыемства ў ліку лепшых і паспяховых у раёне. Тут і аб вытворчых паказчыках дбаюць, і аб калектыве клапоцяцца. Заслуги, конечно, это не мои, заслуги коллектива. Хозяйство хорошо сработало в прошлом году. Показатели выше районных, выше областных, можно сказать. По производству молока хорошо сработали, по производству мяса тоже. Менавіта творчыя здольнасці, інавацыйныя ідэі і крэатыў дапамаглі полацкаму студэнту Дмітрию Куксо атрымаць тытул «Студэнт года 2016». Малады чалавек вучыцца на 4-м курсе фінансава-эканамічнага факультэта, атрымлівае ганаровую стыпендыю імя Максима Богдановича. І вось новая ўзнагарода «Чалавек года Витебшчыны 2016». Было много конкурсных испытаний, и пришлось изрядно потрудиться над победой, поскольку пришлось подготовить различные вообще программы. То есть это был и творческий номер, и интеллектуальный конкурс, и портфолио, и там эссе, и много еще чего. Поэтому большое количество людей помогало мне в этой работе. Прысваенне ганаровага звання «Чалавек года Віцебшчыны» праводзілася ў вобласці 8-мы раз. Настасья Броўка, Александр Прыстаўка, навіны, Віцебск.
На працягу ўсяго тыдня напярэдадні ўрачыстага ўручэння прэміі «Чалавек года Віцебшчыны» нашы карэспандэнты сустракаліся з яе лаўрэатамі і расказвалі пра іх больш падрабязна. Героем сюжэта майго калегі Сергея Місурагіна стала трэнер Вольга Уласава. Яна дабілася ўсяго, аб чым марыць любы прафесійны трэнер, але спыняцца на дасягнутым не збіраецца. Жанчына, якая лічыць сябе мацней за некаторых мужчын, гарыць жаданнем узяць яшчэ не адну вышыню. Трэнер нацыянальнай зборнай Беларусі па скачках на батуце, настаўнік алімпійскага чэмпіёна Уладзіслава Ганчарова Вольга Уласава. Яна лаўрэат ганаровага звання «Чалавек года Віцебшчыны». Першае, і як стане потым вядома, адзінае золата на 31-х летніх алімпійскіх гульнях у бразільскім Рыё-дэ-Жанэйра ў скарбонку зборнай Беларусі прынёс віцеблянін Уладзіслаў Ганчароў. Тады, пасля трыумфальнага выступлення, яго асабісты трэнер Вольга Уласава адмовіла журналістам у інтэрв'ю. Зрабіць падобнае можа валявы чалавек з цвёрдым характарам. Толькі пасля вяртання на радзіму ў родны Віцебск галоўны трэнер нацыянальнай зборнай у эксклюзіўным інтэрв'ю нашай праграме расказала, як складана было заваяваць гэту нагороду. Он мне всегда на тренировках говорил: Ольга, вы что, с китайцами бороться? Это нереально. А я ему всегда потихонечку, на ушко, там еще что, все реально, говорю. Даже там, когда мы были на тренировках, я ему говорю: ну посмотри, Владик, ну он в технике проигрывает, колени согнуты, там это. Если ты это все натянешь, а он мне отвечает: ну вот вы пойдите и скажите ему, что он так плохо прыгает. А Владик якобы прыгает лучше всех. Ну, то есть у нас даже такие там моменты, даже где-то споры были. Но после того, как он это сделал, я ему сразу задала такой вопрос: ну что, можно было с ними бороться? Цікава, але першыя крокі на трэнерскай ніве Вольга Уласава зрабіла не ў якасці настаўніка па скачках на батуце. Прайшло некалькі гадоў, каб яна прыняла цвёрдае рашэнне займацца справай усяго жыцця. Изначально я работала на наборе на парно-групповой акробатике. Отработала там где-то год, потом ушла в декретный отпуск и поняла для себя, что это не мое. И работать я не могу выполнять ту работу, которая мне не по душе. Галоўны трэнер нацыянальнай зборнай чалавек вельмі арганізаваны і адначасова патрабавальны. І ў першую чаргу да сабе самой. Ольга Анатольевна максималист по натуры и заўсёды ставіць павышаныя мэты і задачы. Ставлю перед собой дополнительные цели, более отношусь к себе требовательней, поэтому, наверное, все и получается, и стремлюсь дальше. За Уладзіславам Ганчаровым Вольга Уласава пачала працаваць 13 гадоў таму. Цяпер спартсмен і настаўнік з паўслова разумеюць адзін аднаго. А калі ёсць 100% давер да парад трэнера, то рыхтавацца і выступаць на спаборніцтвах у разы лягчэй. Так сработались, сейчас уже не замечаешь какие-то такие нюансы, вопросы, работаешь уже непосредственно только с ней. Но сейчас вот готовимся к Кубку мира. У нас изменились немножко правила, поэтому надо поменять, усложнить немножко обязательную программу, а произвольная осталась такая же. Вольга Уласава і Уладзіслаў Ганчаров яшчэ адны з сотні галоўных герояў урачыстай цырымоніі ўзнагароджання лаўрэату ганаровага звання «Чалавек года Віцебшчыны 2016». Толькі спачываць на лаўрах у нашых герояў часу няма. Наперадзе падрыхтоўка і ўдзел у этапе Кубка свету, які ў лютым пройдзе ў Баку. Сергей Місурагін, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. У ліку ўзнагароджаных прэміяй «Чалавек года Віцебшчыны» людзі, заслугі якіх важкія, а аўтарытэт бясспрэчны. Сярод іх кравец адкрытага акцыянернага таварыства «Від Райбыт» Раіса Казлова. З ёй пазнаёміліся нашы карэспандэнты. Іголкі, ніткі, нажніцы і крэйда. Рабочыя інструменты ў праўца Раісы Казловай заўсёды пад рукой. А рукі ў гэтай жанчыны і сапраўды залатыя. Кашулю або спадніцу яна раскроіць з закрытымі вачыма, а пашыта іх за гады работы тысячы. Зараз калектыў рыхтуе заказ пасцельнай бялізны. Шыўкі Раісы Сцяпанаўны роўныя, як пад лінейку. Тканіна лёгка паддаецца яе дакладным выверным рухам. Нравится с простой ткани делать людям добро, делать красивые вещи, шить, создавать уют. У працоўнай кніжцы Раісы Сцяпанаўны усяго адзін запіс. У гэтае швейнае атэлье яна калісьці прыйшла яшчэ дзяўчынкай. Цяпер стаж налічвае 36 гадоў. На сцяне каля рабочага месца безліч падзяк і ганаровых грамат ад кіраўніцтва прадпрыемства. Старанную працу краўца сёлета ацанілі і на ўзроўні вобласці. Я не ожидала такой, что мой труд оценят так высоко. Я была очень удивлена
И я благодарна и коллективу, и руководству, что за доверие, что такое оказали мне доверие. Я очень благодарна всем. До речі, директор Вітрайбыту Уладзімір Свірыдаў і сам станавіўся чалавекам года Віцебшчыны ў 2008. За паўстагоддзя работы адкрытае акцыянернае таварыства ведала перыяды заняпаду і росквіту, аднак апошнія гады прадпрыемства лічыцца лідарам галіны. Тут не працуюць на склад, заказамі забяспечаны на перспектыву і штогод павялічваюць прыбытак. І ўсё дзякуючы калектыву прафесіяналаў. Только с таким коллективом, как у нас, с такой трудоспособностью, с такой самоотдачей, с такой уверенностью в нашем завтрашнем дне, только с таким коллективом и с такими задачами, которые мы ставим и пытаемся их решить, наш коллектив добивается таких успехов, как ежегодное увеличение выручки, занесение нас на доску почета. Мы держим несколько лет подряд первые и вторые места в области. Дзякуючы эфектыўнай працы такіх людзей забяспечана сацыяльна-эканамічнае развіццё рэгіёну. Лепшых работнікаў у розных сферах дзейнасці Віцебская вобласць выбірае 8 раз. Ганаровае званне прысвойваюць у 20 намінацыях. Вольга Шмаргун, Кірыл Кайсберг, навіны, Віцебск. Сярод лаўрэатаў ганаровага звання чалавек года Віцебшчыны людзі самых розных прафесій. Тут і дырэктар прадпрыемства, і вадзіцель БелАЗа, паважаны настаўнік і студэнт. Для ўручэння ўзнагароды запрасілі і аператара машыннага даення СВК «Ольгоўская» Ніну Сувалову. Напярэдадні наш корэспандэнт Юлія Устинова познаёмілася са сціплай гераіней. Есть и малышки, и дочери, и по-всякому называю. Все хорошие. Ну, есть вредные какие, но все равно все хорошие. Мне надо ласково подходить. Каго пагладзіць, а хто цялячых пяшчотнасцяў не терпіць. З якога боку, з якім словам падыходзіць да жывёлы, Ніна Сувалова ведае з дзяцінства. Яшчэ дзяўчынкай яна дапамагала матулі, якая працавала даяркай. Тады яшчэ даілі рукамі. А зараз Ніна Мікалаеўна – аператар машыннага даення. І ў яе свае падапечныя – 95 гадаванцаў. Ім падпарадкаваны рэжым дня. Будзільнік на 2 гадзіны ночы, да 3 ужо на працоўным месцы. Кожнага пакарміць, прыбраць, падаіць, пагаварыць. Ну, на 3 минуты или в основном массажировать надо, втягивать. Вот дали последние струйки обязательно, там все жир остается в последней струйке. У Ольгоўскім Ніна Сувалова працуе з 1989 года. Спецыяліст дасведчаны. Яе група – бясспрэчны лідар у вытворчых спаборніцтвах на прадпрыемстве. І менавіта ў Ніны Мікалаеўны самыя высокія на ферме паказчыкі па надоях молока. Она ответственная доярка, которая болеет своей работой. Она для нее, что коровки ее, что телятки, это вторая семья. На ее группе самый высокий плюс к уровню прошлого года. Если в 2016 году она надоила на коровы 6630, это плюс к уровню прошлого года на 2015 680 литров плюса. По сохранности телят у нее 100% сохранность телят. Калегі пералічваюць станоўчыя рысы характару Ніны Сувалавай. Адміністрацыя сельгаспрадпрыемства адзначае высокія паказчыкі працы. Сціплая Ніна Мікалаеўна кажа, пра ўзнагароды не думае, працуе як усе. Да тэлекамер не прывыкла, нават здымачную групу пажурыла, што парушылі звыклы рабочий процесс. Она всегда очень достойна, ответственна. Неоднократно у нас была победителем районных соревнований. В общем, много-много показателей, которые мы брали за основу при выборе кандидатуры. Ну, надеемся, что она нас не подведет, и действительно это достойный, хороший человек. Хвіліна славы, і Ніна Мікалаеўна зноў спяшаецца да сваіх гадаванцаў. Малышки мои. Хорошие. Юлія Устинова, Кірыл Кайсберг, навіны, Віцебск. Мы попели. Дырэктар Віцебскага абласнога музея, героя Савецкага Саюза Міная Шмырова Ірына Шышкова таксама стала лаўрэатам ганаровага звання. З жанчынай, якая жыве гісторыяй, пазнаёміўся наш корэспандэнт Артур Смалякоў. Гэтую жанчыну ваенная гісторыя захапіла з дзяцінства. Спачатку школьныя падручнікі, потым архіўныя дакументы, назапашвала веды і планавала прысвяціць жыццё любімай справе. Але каб рэалізаваць мару, спатрэбіўся час. Ад тэорыі да практыкі Ірына Шышкова перайшла ў 2002-м. У музеі Шмырова яе чакала праца над легендарнай выставай, дзе кожны экспанат кажа пра многае. Моя работа – это мое хобби сегодня. Я, наверное, в этом самый счастливый человек.
Историю нужно преподнести так, чтобы к тебе люди хотели прийти еще раз. У нас в музейном деле есть такое понятие, как нулевой посетитель. Это человек, который просто случайно шел, случайно увидел, случайно зашел. Нам самое сложное, чтобы этот посетитель был не нулевым. Он должен прийти к нам 2-й, 3-й, 5-й, 10-й раз. И вот это очень важно, да. И поэтому мы всю работу сегодня строим для посетителя. Создаем ту атмосферу, в которую хочется вернуться. За год музей Міная Шмырова прымае каля 20 тысяч наведвальнікаў, школьнікі, пенсіянеры, маладыя бацькі, 4 залы з дакументамі, асабістымі рэчамі, зброяй і ўзнагародамі партызан. Усяго ў мясцовых фондах больш за 10 тысяч экспанатаў, якія беражліва захоўвае калектыў установы. Працу гэтых людзей у вобласці цэняць і падтрымліваюць. Сёлета кіраўнік музея прызнаны чалавекам года Віцебскай вобласці. Ирина Александровна очень опытный музейщик, она давно очень работает в этой сфере. И самое первое впечатление, которое о ней получил, это то, что она достаточно профессионально разбирается в том, что она делает. Каждый раз она находит какие-то новые идеи для деятельности нашего музея и расширения групп населения, которые можно привлечь в наш музей, чтобы они больше узнали о истории нашего края. Штогод Ірына Шишкова ездзіць па месцах баявых дзеянняў у пошуках новых экспанатаў. З 2004-го працуе над ушанаваннем памяці салдат. Работа ў архівах, вывучэнне дакументаў і фатаграфій. Аб прысваенні ганаровага звання «Чалавек года Віцебшчыны» жанчына кажа сціпла. Галоўная ўзнагарода для яе шчырая падзяка ад сваякоў загінуўшых і наведвальнікаў музея. Во-первых, не ожидал. Это могу сказать, как оно есть. Заслуженно судить тем, кто подавал мою кандидатуру и кто все-таки проголосовал за меня. Это всем огромное спасибо, потому что, может быть, присвоение звания мне, это, наверное, очень большой толчок для коллектива. Понимаете, мне кажется, это определенная совершенно другая планка должна быть. Мне кажется, мы даже по-другому сами себя должны сейчас чувствовать. Я так однозначно. Такія людзі, як Ірына Шишкова, залаты фонд Віцебскай вобласці. Яны працуюць у розных сферах, але ўсіх аб'ядноўвае высокі прафесіяналізм, любоў да сваёй справы і жаданне працаваць на карысць людзям і грамадству. Артур Смалякоў, Олег Чарняк. Навіны Віцебск. Усе кветкі, падораныя галоўным героем урачыстай цырымоніі, вырасціла Вольга Крылова, майстар цяплічнага прадпрыемства «Зелянгаз». Сёлета Вольга Івановна таксама ўдастоена ганаровага звання «Чалавек года Віцебшчыны». Правопытнага кветкавода і майстра сваёй справы Інна Кірыенкава. Белыя, жоўтыя, ружовыя, пурпурныя. Яе цяплічная гаспадарка літаральна патанае ў безлічы фарбаў і колераў. Вольга Івановна сваімі працавітымі рукамі стварае вось гэтую прыгажосць і дорыць яе іншым. Такая ў яе прафесія – майстар, кветкавод, дэкаратар. З ёю яна звязала сваё жыццё 34 гады таму. Менавіта столькі яна працуе тут пасля заканчэння вучылішча і тэхнікума. Прыйшла і знайшла сябе. Гэта яе – расціць, даглядаць і песціць. І ўсё яна робіць абавязкова з душой. Это все живое существо, да, если ты сегодня не в настроении, там, ну, допустим, оторвал там что-то или что-то не то приложил, ну, и цвет же тебе отдаст. Ты с любовью к нему относишься, подкормил там, с любовью, полил его, ухаживаешь около него, и все это тебе отдастся. Штодзённая карпатлівая праца круглы год. Яна патрабуе шмат энергіі і часу. І ўсюды трэба паспець. Тут важна своечасова падкарміць, падрыхліць, паліць, абрэзаць. На дварэ зіма, а Вольга Івановна ўжо рыхтуе рассаду для высадкі на клумбах горада. Пеларгония в настоящее время стала очень пользоваться спросом. Вот в этом году мы ее выгоняем к 8 марта. Дню влюбленных 14 февраля, надеюсь, что будет пользоваться спросом. Уже многие покупают для дачного сезона, потому что она разнообразная, у нас разных цветов. Асаблівы гонар вопытнага кветкавода ружы. Уже который год запар яны радуюць жыхароў горада. 10 лет назад вот у нас, ну, вы уже знаете, что у нас растут эти розы, да? И вот первое время, когда нам сказали, что там через 2 месяца, 3 у вас будут свои розы, это было как-то удивительно и не верили. И вот первое, конечно, когда мы первую розу срезали, на самом деле, через 2 месяца, то это, наверное, было самый восторг, самое такое ощущение, что да, это наши цветы, и они были востребованы в магазинах. Набываючы гэтыя кветкі ў крамах, мала хто ведае, у кожнай кветачцы частинка душы і любові Вольгі Івановны, шчырага, працавітага чалавека, адданага сваёй любімай справе.
Замечательный человек, необыкновенная труженица, даже не просто труженица, пахарь, понимаете, человек, который не просто относится к работе, а настолько с душой. Она свои розы называет детками, девочек своих очень любит, воспитанный коллектив очень. Ольга Ивановна – заслуженный и поважанный человек у коллективе. Яе опыт охотно переймают молодые. Инна Кириенкова, Кирилл Кайсберг, Новины Витебск. Першы беларускі нафтапрадуктаправод запрацаваў. Нафтан пачаў транспарціроўку дызельнага паліва па першай частцы магістральнага нафтапрадуктаправода Новополоцк-Фаніпаль. Пакуль ажыццяўляць дастаўку будуць да аграгарадка Круляўшчызна Докшыцкага раёна, дзе размешчаны склад захоўвання. Да канца бягучага года плануюць закончыць другую чаргу будаўніцтва нафтаправода і пачнецца прамая транспарціроўка дызпаліва і бензіну ў мінскі рэгіён. Сёння гэтая працэдура ажыццяўляецца пераважна чыгуначным ці аўтатранспартам. У выніку запуску нафтаправода, які разлічаны на перапампоўку 1,5 мільёна тонн паліва ў год, чакаецца зніжэнне затрат на транспарціроўку паліва. У Віцебскай вобласці першымі ў Беларусі пачынаюць выпуск гарохавых чыпсаў. Прадпрыемства па выпуску смажанага гарошку адкрылася ў гарадскім пасёлку Баравуха пад Новополоцкам. Праект рэалізаваны дзякуючы інвестыцыям расійскай кампаніі. А вось сыравіну тут плануюць выкарыстоўваць беларускую. Частка прадукцыі пойдзе на экспарт. З урачыстага адкрыцця новага прадпрыемства рэпартаж нашых карэспандэнтаў. Каля года таму гэта была пустуючая армейская спортзала у аджыўшым сваё ваенным гарадку. Цяпер памяшканне цалкам адрамантаванае і прыстасаванае пад харчовую вытворчасць. Закуплена і наладжана сучаснае абсталяванне, выпушчана пробная партыя прадукцыі, вывучаны попыт і патэнцыяльныя рынкі збыту. І вось новая лінія выпуску гарохавых снекаў па арыгінальнай запатэнтаванай тэхналогіі запушчана ў работу. Это событие не рядовое не только для поселка Боровуха, но и в целом для города Новополоцка. Как положительный пример инвестиций, сюда инвесторами вложено порядка 2 миллионов евро оборудования, строительные работы. Продукт, который уникален не только для Беларуси, но и для всего мира. Это разработчики запатентовали этот продукт, и других аналогичных продуктов, по крайней мере, неизвестно. При полной загрузцы вытворчасці на прадпрыемстве змогуць выпускаць до 100 тонн гарохавых снекаў у месяц. У перспектыве прадукцыю мясцовага бренда плануюць пастаўляць на экспорт. Нас на сегодняшний момент интересует Россия. Это как традиционные наши рынки Казахстан и Украина. После того, как поймем состояние с продажами в этом регионе, мы параллельно готовимся к ближайшим соседям. Это Литва, Латвия, Польша, Германия. Есть интерес со стороны восточного, скажем так, региона, со стороны Израиля. Увесь працэс вытворчасці аўтаматызаваны і тэхналагічна. Выкарыстоўваць тут плануюць не толькі беларускую сыравіну, а і мясцовыя працоўныя ресурсы. У гарадскім пасёлку Баравуха створаны новыя рабочыя месцы. Преимущественно на этом предприятии трудятся жители именно поселка Боровуха. И при выходе на полную мощность мы получаем больше 40 рабочих мест для нашего небольшого населенного пункта. За апошнія некалькі гадоў бізнес-патэнцыял гарадскога пасёлка Баравуха значна ўзрос. На пляцоўках пустуючых военных пабудоў адкрываюцца новыя прадпрыемствы, ствараюцца новыя працоўныя месцы. Толькі за 2016 год з'явілася больш за 3 десяткі новых вакансій. Ольга Шмаргун, Сергей Пальцаў, Навіны, Полацкі раён. Дэлегацыя Егіпта на гэтым тыдні наведала Беларусь і пазнаёмілася з патэнцыялам аграпрамысловага комплексу краіны. У Оршы прадстаўнікоў Арабскай Рэспублікі зацікавіла тэхналогія вырошчвання садавіны закрытага грунту, перапрацоўка мяса птушкі і хлебавыпечка. Дэлегацыя наведала прыватную парніковую гаспадарку, якая спецыялізуецца на вырошчванні кветак і дэкаратыўных хвойных раслін. Таксама госці пабывалі на прэзентацыйнай выставе дасягненняў АПК Віцебшчыны. Сегодня наша делегация ознакомилась с продукцией белорусского производства. Нам очень понравилось и мясо, и молоко. Нам еще очень много предстоит увидеть. У государства поставлена задача обеспечить углубление сотрудничества именно с африканским континентом, в частности с Египтом. Мы здесь ознакомились с достижениями мясоперерабатывающей, молочной промышленности
Сейчас будем дальше обсуждать именно ту тему, которая интересует и нашу страну, и, естественно, Египет. У Беларусі егіпецкая дэлегацыя наведала яшчэ шэраг аб'ектаў. Вынікі сустрэчы падвялі ў Міністэрстве сельскай гаспадаркі і харчавання. Прапановы беларусаў зацікавілі бізнесменаў з афрыканскага кантыненту. Яны адзначылі высокі ўзровень сельгастэхналогій у Беларусі. Павысіць эфектыўнасць выкарыстання зямельных рэсурсаў. Прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко на нарадзе па пытаннях удасканалення заканадаўства аб канфіскацыі і прадастаўленні зямельных участкаў падкрэсліў, што перадача зямлі павінна прыносіць дзяржаве эканамічную выгаду. На пасяджэнні прэзідыума абласнога савета дэпутатаў абмяркоўвалі удасканаленне механізму продажу зямлі ў рэгіёне. Продаж зямельных участкаў праз аукцыён, дадатковыя крыніцы паступлення ў мясцовы бюджэт. Свой спосаб павышэння эфектыўнасці такіх аукцыёнаў у рэгіёне агучыў начальнік землеўпарадкавальнай службы Віцебскага аблвыканкама Ігор Левянкоў. Ён прапанаваў правесці абследаванне населеных пунктаў, выявіць прывабныя для пакупнікоў участкі, размясціць іх пералік на сайтах рай і гарвыканкамаў, а таксама разгарнуць актыўную рэкламную кампанію. А пры зацікаўленасці пакупнікоў афармляць землеўпарадкавальныя дакументы ў самые короткие термины. Проектом указа главы государства предусматривается объединение двух процедур: юридического отвода земельного участка и установления границ. В целях оптимизации сроков, сокращения их предусматривается то, что уже организация по землеустройству будет представлять на рассмотрение местных исполнительных комитетов уже сразу целый пакет документов. За апошнія 5 гадоў у Беларусі прададзена каля 9 тысяч зямельных участкаў для будаўніцтва дамоў. У тым ліку ў Віцебскай вобласці больш за 760 участкаў. Найбольш эфектыўна ў абласным цэнтры, Віцебскім, Браслаўскім, Лепельскім і Міёрскім раёнах. А вось калі браць лічбы за мінулы год, сітуацыя ўжо не такая прывабная нават у паспяховых прадаўцоў. Так, у Віцебску з 25 участкаў удалося прадаць толькі адзін. Спецыялісты звязваюць гэта з павышэннем кадастравага кошту зямлі. У межах горада за добры участак трэба аддаць ад 25 до 32 тысяч беларускіх рублёў. Практически все аукционы и даже повторные признаны нерезультативными в связи с отсутствием заявлений на участие в торгах. Мы думаем, что это прежде всего связано с ценой вопроса за земельные участки. Мы паспрабавалі сябе ў якасці простага пакупніка, але выбраць участак з дапамогай афіцыйных сайтаў выканкаму аказалася няпростай задачай. Спачатку вырашылі праглядзець участак у Дубровінскім раёне. Там, дарэчы, за апошнія 5 гадоў не прадалі ніводнага. І гэта не дзіўна. Раздзелаў аукцыёна альбо зямельныя участкі няма. Толькі агульная табліца. Інфармацыі мінімум. Хутчэй за ўсё яе можна ўдакладніць па тэлефоне. Для параўнання на сайце Віцебскага гарвыканкама ў раздзеле зямельныя участкі адразу знайшлі прапановы аб продажы зямлі. Кожны участак падрабязна апісаны, ёсць нават фотаздымкі. Усё даволі проста і зразумела. Зараз у Віцебску прадаюць 30 участкаў, яшчэ 4 ў стадыі афармлення. Основные наши достопримечательности – это возле водохранилища, это Шевардиновские улицы. Дальше мы идем в Сенинское направление, от Зеленогорской на Сено мы едем, вот этот массив. Ёсць над чым працаваць. Зараз землеўпарадкавальная служба Віцебскага гарвыканкама удасканальвае інтэрфейс свайго сайта. У хуткім часе адзін клік мышкі і ўся інфармацыя пра асобны участак на маніторы. Былі б толькі ўдзельнікі аукцыёнаў. Настасья Броўка, Олег Чарняк, навіны Віцебск. Урачыстая рэгістрацыя 100-га нованароджанага адбылася ў Віцебску з нагоды 100-годдзя органаў ЗАГС. Цырымонія прайшла з народнымі абрадамі, а пасведчанне аб нараджэнні спецыяльны сертыфікат бацькам уручыў старшыня гарадскога савета дэпутатаў Уладзімір Бялевіч. Так свой першы дакумент атрымала Ганна Шавель. Дзяўчынка нарадзілася 23 студзеня у першым абласным радзільным доме. Маленькая Ганна доўгачаканае другое дзіця ў сям'і. Старэйшаму сыну Алены і Андрэя Уладзіславу 17 гадоў. Да свята сям'я атрымала падарункі ад гарадскіх уладаў і гарадскога савета жанчын. Очень приятно, когда с тобой разделяют чувство радости в этой эйфории. Не только близкие, родные, друзья, но еще весь город, если так можно сказать, да? Поэтому я думаю, ее нужно продолжать эту традицию. Это будет не только для родителей приятно, но, наверное, я думаю, для города тоже.
У суботу такая ўрачыстая рэгістрацыя адбылася ў Оршы, на наступным тыдні ў Полацку, затым у Новаполацку і так у кожным захсе рэгіёна. Такім чынам дадзены старт мерапрыемствам, прымеркаваным да 100-годдзя ўтварэння органаў ЗАГС. Клопат і сацыяльная падтрымка састарэлых, інвалідаў і ўсіх, хто ў гэтым мае патрэбу, а таксама своечасовая выплата заработнай платы. Гэтыя накірункі з'яўляюцца прыярытэтнымі ў рабоце раённых службаў сацыяльнай абароны насельніцтва. На калегіі абласнога камітэта па працы, занятасці і сацыяльнай абароне падведзены вынікі дзейнасці за мінулы год і агучаны задачы на бягучы. Падрабязнасці ў Інны Кірыенкавай. Сацыяльную падтрымку пажылым і адзінокім людзям, інвалідам і тым, хто мае ў гэтым патрэбу, ў вобласці аказваюць 184 аддзялення дзённага знаходжання, якія працуюць пры 25 тэрытарыяльных цэнтрах сацыяльнага абслугоўвання. І гэта найлепшы паказчык у рэспубліцы. Прычым кожнае аддзяленне мае сваю накіраванасць. Вялікую запатрабаванасць атрымала сацыяльная дапамога на дому. Экономически выгодная форма жизнеустройства, будем говорить, наших пожилых граждан. 15 082 человека сегодня получают услуги в домашних условиях. Это плюс 194 человека к прошлому году. В дальнейшем, конечно же, мы и будем стараться как можно больше открывать новых социальных пунктов. Вялікая роля ў рабоце з пажылымі і інвалідамі адводзіцца сацыяльнай адаптацыі і рэабілітацыі такой катэгорыі грамадзян. Узоры абсталявання і сродкаў рэабілітацыі наглядна прадэманстравалі ўдзельнікам калегіі. Для іх набыцця выдзяляюцца сродкі з бюджэту, аднак іх недастаткова. Доводится отшукивать додатковые крыницы финансования, притягивать спонсоров. Где-то свыше 500 миллионов недоминированных рублей направлено с благотворительных средств. То есть мы нашли спонсоров, которые нам помогли закупать оборудование, значит, для физиокабинета, для реабилитации наших проживающих. Работникам интернатов доводится проявлять неординарные методы ў рабоце з пациентами и фантазию ў стварэнні сродкаў реабилитации, якія не патрабуюць вялікіх матэрыяльных затрат. Индивидуальный подход до кожнага з улікам яго здольнасцяў и интересов. У меня 20 человек. 20 человек. Кто-то может, кто-то не может. Все по-разному. Ну, развиваем, занимаемся с детками. Занятость насельніцтва и своечасовая выплата заработной платы застаются приоритетными в работе социальной службы. Определена система работы, чтобы именно в течение месяца закладывался фонд заработной платы. Не на конец месяца оставлять эту проблему, а в течение месяца нарабатывать этот фонд и знать уже источники выплаты заработной платы. Вырашана ў бягучым годзе ўзмацніць кантроль за выкананнем дзяржаўных гарантый у аплаце працы і яе своечасовай выплатай. У зоне асаблівай увагі будуць арганізацыі з нізкім узроўнем заработнай платы. Інна Кірыенкава, Леонид Табола, навіны Віцебск. Клубны дом «Крылы надзеі» на гэтым тыдні адкрылі ў Віцебску. Гэта рэабілітацыйная служба для людзей з праблемамі псіхічнага здароўя. Абласны цэнтр стаў трэцім горадам Беларусі, дзе пачаў працаваць так званы клубны дом. Гэта мадэль сацыяльнай адаптацыі, якая дазволіць душэўна хворым людзям развіваць сацыяльныя навыкі. На сённяшні дзень клубны дом гатовы наведваць 20 чалавек. Тут з імі будзе працаваць псіхолог і сацыяльныя работнікі. Валанцёры арганізуюць творчыя майстэрні. На адкрыццё клубнага дома запрасілі беларускага бізнесмена і грамадскага дзеяча Алексея Талая з Оршы, які ў падлеткавым узросце страціў рукі і ногі. Аднак фізічная немач не зламала яго. І цяпер матывацыйны спікер дапамагае іншым людзям поверить у себе. Клубный дом – такая вот модель, которая позволяет людям приходить, реабилитировать свои навыки, восстанавливать утраченные навыки, реабилитировать себя как человека, который нужен обществу, важен обществу. Хорошо, что у нас это все развивается. Этому только можно посодействовать со всех сторон. И я, как учредитель благотворительного фонда «Пою себя», тоже буду стараться вот этому направлению оказать какое-то внимание, в том числе и финансовое. Очень важно для меня донести этим людям понимание того, что все зависит от тебя самого. Как только ты сам принял решение действовать, люди, окружающие тебя, начнут помогать тебе осуществлять тобою задуманное.
Проект «Клубный дом» реализованы белорусской организацией социальных работников у супрацоўніцтве с паритетным социальным психиатричным центром Германии и Мюнхенским клубным домом при финансовой поддержке немецкого фонду «Акция «Человек». Модель доказала свою эффективность. Каля 400 таких центров працуюць у 27 краінах свету. За мінулы тыдзень у Віцебскай вобласці затрымалі з дзесятак вадзіцеляў, якія селі за руль у нецвярозым стане. Выявіць гэтых парушальнікаў інспектарам дапамагаюць і неабыякавыя жыхары. Апошні выпадак адбыўся тыдзень таму ў Віцебску. Аператары аўтазаправачнай станцыі паведамілі ў міліцыю пра нецвярозага за рулём. Парушальніка затрымалі, ён прыцягнуты да адміністрацыйнай адказнасці. А жанчыны цяпер адны з прэтэндэнтаў на атрыманне спецыяльнай прэміі Управлення ўнутраных спраў Віцебскага аблвыканкама «Грамадзянская мужнасць». Падрабязнасці гэтай гісторыі ведаюць нашы корэспандэнты. Аўтазаправачная станцыя на выездзе з Віцебска. Позні вечар будняга дня. Кліентаў мінімум і толькі дзве супрацоўніцы на змене. Александра і Наталя адразу звярнулі ўвагу на пару нецвярозых маладых людзей. Тыя прыйшлі за спіртным, а калі грошай разлічыцца не хапіла, пачалі сварыцца і паводзілі сябе агрэсіўна. Аднак аператары АЗС не разгубіліся, запісалі нумар машыны пакупнікоў і патэлефанавалі ў дзяжурную часть ДАИ, а затым яшчэ і націснулі на трывожную кнопку аховы. Мы посчитали нужным, приняли такое решение вдвоем с коллегой, что нужно вызывать ГАИ. Поэтому мы позвонили в ГАИ и попытались всячески их задержать, то есть отключили компьютеры. В это время на заправке никого не было. Так немного, конечно, было, страшновато. С их стороны некоторые угрозы были. Поэтому мы и приняли такое решение, что нужно, в общем-то, их как-то задерживать. Все это могло, закончиться намного плачевнее, если бы их не поймали. И себе бы жизнь испортили, еще, не дай бог, еще кому-нибудь. Поэтому, по ним было сразу понятно, что они пьяные. Супрацоўнікі ДАИ перахапілі хуліганаў на выездзе з аўтазаправачнай станцыі. Аднак вадзіцель на просьбу спыніцца не адрэагаваў. Інспектары пачалі праследаванне і затрымалі парушальнікаў. Аказалася, адзін з мужчын сеў за руль у стане алкагольнага ап'янення, ды яшчэ і без правоў. Яго пазбавілі яшчэ ў 2016-м. Прайсці тест на алкаголь вадзіцель адмовіўся. У пасажыра ў крыві аказалася 1,6 праміле. Зараз яны прыцягнуты да адміністрацыйнай адказнасці. Начальником управления госавтоинспекции проводил встречи с руководителями заправочных станций, на которых поднимали многие вопросы, в том числе и безопасности. Была высказана такая просьба: если пьяные водители, либо просто пьяные гражданины, те же самые пешеходы, появляются на заправочных станциях, покупают спиртные напитки, то операторы, которые здесь работают, чтобы незамедлительно вызывали сотрудников органов внутренних дел. Таких неабыякавых людзей, якія дапамагаюць праваахоўнікам, сёння няма. Толькі за 2016 год выпадкаў, калі людзі, сутыкнуўшыся са злачынцамі або правапарушальнікамі, праявілі смеласць і мужнасць, каля 6 десяткаў. Для ўручэння спецыяльнай прэміі Управлення ўнутраных спраў «Грамадзянская мужнасць» выберуць усяго некалькіх. Іх ушануюць напярэдадні Дня абаронцаў Айчыны. Вольга Шмаргун, Леонид Табола, Навіны, Віцебск. Буйное дорожно-транспортное здарэнне адбылося ў аўторак на плошчы Свабоды ў Віцебску. Пасля сутыкнення мікрааўтобуса «Мерседес» і аўтамабіля «Вольва» пацярпелі 4 пешаходы. Яны стаялі каля перахода і чакалі дазваляючага сігнала светлафора, калі на іх наляцеў аўтамабіль. 3 жанчын і мужчына з рознымі траўмамі дастаўлены ў бальніцу. У аўтамабілях спрацавалі падушкі бяспекі, вадзіцелі не пацярпелі. Абодва сцвярджаюць, што рухаліся на дазваляючы сігнал светлафора. Ехал с улицы Ленина водитель на «Мерседесе», по моему мнению, превышением скорости выехал на перекресток и врезался в водителя «Вольвы», который поворачивал с Ленина на Фрунзе налево. «Мерседес» вылетел на пешехода. 4 человека пострадали. 2 пациентов были более легкими травмами, им медицинская помощь оказана в травматологическом пункте нашими специалистами, и они отпущены домой для амбулаторного лечения дальнейшего уже в поликлиниках города Витебска. А 2 пострадавших, состояние их расценено как средней тяжести, они госпитализированы в травматологическое отделение. У одной женщины достаточно серьезный 3-лодыжечный так называемый перелом голени, который будет пока проводиться консервативное лечение. А вторая, более молодая женщина, у нее
также тяжелый перелом голени внутрисуставной. И сейчас проводится операция, накладывается скелетное вытяжение. Тоже будет проводиться лечение скелетным вытяжением под наблюдением. При необходимости будут приняты другие методы лечения. Ни на одном из транспортных средств видеорегистраторы установлены не были, поэтому, опять же, в ходе проверки будут использоваться камеры видеонаблюдения, которые установлены на зданиях. На месца аварыі адразу ж прыбыў начальнік управлення ДАІ управлення ўнутраных спраў аблвыканкама Уладзімір Назарка. Высвятляюцца ўсе абставіны дарожна-транспартнага здарэння. Дарэчы, дадзенае перакрыжаванне лічыцца адным з самых небяспечных у горадзе. Першая субота лютага – традыцыйны дзень сустрэчы выпускнікоў. У былых вучняў 44-й школы Віцебска сёлета двайная нагода для святкавання. Іх навучальная установа адзначае юбілей – 25 гадоў. Зараз тут атрымліваюць адукацыю больш за 1000 навучэнцаў і працуюць больш за 100 педагогаў. А яшчэ тут стараюцца быць у трендзе. Першымі пачалі выкладаць кітайскую мову. Калектыў з юбілеем павіншавала Юлія Устінова. Гасцей сустракаюць музыкай і ветлівымі усмешкамі. Да юбілею рыхтаваліся. Нават зрабілі ўласную алею славы. Аформілі фотагалерэю ветэранаў і сённяшніх настаўнікаў. Дзень нараджэння школы – гэта свята для ўсіх, хто тут працуе. Настаўніца чарчэння і працоўнага навучання Наталья Дянисова у 44-й школе с первого дня установы. Когда приходишь совсем девочкой молодой и видишь к себе хорошее отношение, видишь действительно базу, на которой хочется работать и хочется творить, не хочется никуда бежать. Поэтому работаю и не хочу никуда уходить. Асаблівасць 44-й школы – тут вывучаюць кітайскую мову. Каля 200 чалавек факультатыўна, 30 вучняў як асноўную замежную мову. І гэты напрамак актыўна развіваецца. Планируем открытие кабинета имени Конфуция. Переговоры ведутся с Пекинским международным институтом китайского языка. Они были уже у нас в школе, их устраивает наша база, подготовка наших ребят. Ну а перспектива, конечно же, в первую очередь, это переводческая деятельность и сотрудничество в дипломатической сфере. 25-гадовы юбілей – нагода выказаць добрыя словы ўсім, дзякуючы чыёй добрасумленнай працы вялікі школьны арганізм зладжана функцыянуе. Святочную канцэртную праграму падрыхтавалі вучні. У школе вялікае эстэтычнае аддзяленне. Старшакласнікі займаюцца ў патрыятычных класах. Юнакі і дзяўчаты не проста носяць форму, а рыхтуюцца да паступлення і навучання ва ўстановах адукацыі Міністэрства па надзвычайных сітуацыях. Аднак не толькі урокамі і адзнакамі запамінаюцца школьныя гады. Школа выпускникам запоминается, конечно, учителями. У нас замечательные, они очень веселые. То есть мы на уроках мало того, что изучаем материал, но мы с ними еще можем поговорить о жизни, как с классными руководителями, подойти, все им рассказать. Также вот эта атмосфера замечательная. Чвэрцьстагоддзя для навучальнай установы – гэта толькі пачатак гісторыі. У школы і яе вучняў наперадзе яшчэ шмат цікавых спраў і новых адкрыццяў. Юлія Устінова, Сергій Котаў, Навіны, Віцебск. Больш за 10 номінацый і цэлая чарга лаўрэатаў. Віцебскі дзяржаўны медыцынскі універсітэт падвёў вынікі работы за мінулы год і ўзнагародзіў лепшых. Студэнты, навукоўцы, выкладчыкі. Сёлета святочная цырымонія ладзілася ў 18-й раз. Хто трапіў у запаветны спіс пераможцаў, ведае Артур Смалякоў. Светлы розум і залатыя рукі. Сёння яны зноў сабраліся разам і знерухомілі ў чаканні рашэння камісіі. Лепшы настаўнік, вучоны, студэнт года і вынаходнік. Традыцыі выбіраць лепшых у віцебскім медыцынскім хутка стукне 20. З кожным годам намінацый усё больш, канкурэнцыя вышэй, а дасягненні установы ўсё больш важкія. Тут паспяхова прыжываюцца новыя тэхналогіі і робяць навуковыя адкрыцці. Молодые ученые будут сегодня номинированы. Им впервые в нашем университете будут вручены стартапы, дипломы победителей конкурса пилотных научных проектов молодых ученых. Помимо дипломов, эти работы пилотные будут еще и финансироваться нашим университетом. Сёння каля 6000 студэнтаў навучаюцца на 69 кафедрах ВДМУ. Выбраць лепшую складана, але зараз гэта кафедра медыцынскай рэабілітацыі. Дасягненняў шмат. Летась тут распрацавалі курс этнаўзнаўлення здароўя, які сумяшчае элементы беларускіх народных танцаў і кітайскую дыхальную гімнастыку. А за новы праект, накіраваны на ўзаемадзеянне медыцыны, культуры і соцыума, мясцовыя навукоўцы атрымалі залаты
залатыя медалі ў конкурсе «Бренд года». Мы стараемся вести работу по, опять же, активизации здорового образа жизни. И в первую очередь здесь сделали акцент на физическую составляющую, такие как дыхательная гимнастика, цигун, профилактика старения, в данном случае это система тайчи. И хотим, чтобы она, наряду с культурой здоровья Беларуси, также нашла понимание и преемственность нашей Республики Беларусь. Поспехи, навуковыя адкрыцці, публікацыі ў жыцці навукоўцаў віцебскага медыцынскага мінулы год пакінуў сур'ёзны след. За свае дасягненні званне вучоных года атрымалі дэкан лячэбнага факультэта Ірына Гарадзецкая і загадчык кафедры тэрапіі Уладзіслаў Падпалаў. А чалавекам года ВДМУ сёлета стаў начальнік цэнтра практычнай падрыхтоўкі і сімуляцыйнага навучання Віктор Радненко. Мы, по сути дела, внедрили, создали в университете совершенно новую систему очень качественного, очень эффективного обучения студентов с использованием современных симуляционных технологий. Симуляционные технологии – это использование специальных тренажеров, фантомов, программ для подготовки и улучшения практических навыков как студентов, так и врачей, которые проходят обучение в нашем университете. Ганаровыя граматы, грашовыя прэміі, падарункі ўсім, хто дасягнуў поспехаў. Тут умеюць заўважыць і ацаніць работу кожнага. Некалькі гадзін віншаванняў і зноў за навуку. Наперадзе ў гэтых людзей яшчэ адзін год упартай працы і новых дасягненняў. Артур Смоляков і Дмитрий Котаў. Навіны Віцебск. Мастацкія цэнтры, прыватныя галерэі і школьныя экспазіцыі. У Віцебску з'явіўся першы турыстычны даведнік па гарадскіх музеях. Вядомы краязнаўца і гісторык Мікалай Півавар прэзентаваў кнігу «50 музеяў Віцебска». Акрамя кароткага апісання кожнай экспазіцыі, у даведніку ёсць і асабліва карысная інфармацыя, кантакты і час працы музею. Наш корэспандэнт Настасья Броўка даведалася, у якім віцебскім музеі ёсць адзінае ў Беларусі чучала белага мядзведзя. Гісторык, краязнаўца і даследчык Мікалай Півавар працуе настаўнікам больш за 20 гадоў. Ён ужо прафесійна ператварае звычайныя параграфы падручніка ў яскравыя апавяданні. Не дзіўна, што яго вучні займаюць прызавыя месцы ў міжнародных і рэспубліканскіх конкурсах па гісторыі. У Віцебскім кадэцкім вучылішчы Мікалай Васильевич стварыў нават краязнаўчы клуб «Двина». Наши дети, наверное, именно благодаря Николаю Васильевичу стали заниматься достаточно серьезной исследовательской работой по истории. Начиная с 2011 года его ученики становятся победителями республиканского конкурса исследовательских работ по истории. Николай Васильевич мой педагог истории. Он открыл для нас большое количество музеев, о которых мы раньше не знали. А его экскурсии очень доступны и интересны. И мы с удовольствием ходим на эти экскурсии всем нашим классам. На працягу 3 год Мікалай Півавар даследаваў музеі і выставачныя залы Віцебска. Іх гісторык налічыў больш за 100. Аднак з вялікага спіса Мікалай Васильевич выбраў 50 самых знакавых. Дарэчы, выдаць турыстычны даведнік атрымалася дзякуючы праекту «Творчыя чацвяргі». Як адзначае сам гісторык, людзі, якія першы раз бачаць яго кнігу «50 музеяў Віцебска», рэагуюць аднолькава і задаюць адно і тое ж пытанне. Людзі, калі бяруць кніжку, вельмі уражаны тым, што у нас так шмат музеяў. Это такая скрытая скарбніца, якая, на жаль, большасцю людзей невядома. Як сказал, алмаз в пылі, такі, які надо адкрыць, працерці і паказаць. Так што, калі такая кніжка будзе ў кожнай школе, у намесніка дырэктара па выхаваўчай працы, напрыклад, а яшчэ лепей, каб у кожнага класнага кіраўніка, дык мы будзем мець іншых дзяцей. З умовай таго, што гэтыя дзеці будуць наведваць музеі і, даведаўшыся, нешта пакінуць сабе ў сэрцы. Самыя цікавыя, але малавядомыя экспазіцыі. Краязнаўчы мастацкі музей знаёмы амаль кожнаму. А вось пра музей ганаровых грамадзян Віцебска, што ў 12-й школе, многія сёння пачуюць упершыню. В нашем музее мы расскажем о людях, которые в разные периоды новейшей истории несли свой выдающийся вклад в становление нашего города. Они освобождали город и страну от фашистских захватчиков, восстанавливали город из руин и участвовали в культурном строительстве. Аказваецца, толькі ў ВДУ імя Машэрава 8 выставачных залаў. У заалагічным музеі шмат унікальных экспанатаў. Там ёсць нават адзін у Беларусі чучала белага мядзведзя. Ёсць пазванок сіняга кіта. Увогуле для Беларусі гэта унікальная знаходка, была зроблена
вучнямі у балоце ў лепельскім раёне, і адкуль яна там узялася, гэта загадка. Ну, ёсць меркаванне, што, можа быць, яна была знойдзена, ну, із'ята калісьці з калекцыі памешчыка, разрабаванай у 1812 годзе. Калі ў вас узнікла жаданне даведацца, з якога музея адкрываецца самы цудоўны краявід і паглядзець, як мянялася мода будаўнічых касак, варта пачытаць кнігу «50 музеяў Віцебска». Карта-схема напрыканцы выдання дазволіць лёгка зарыентавацца на месцы і скласці свой уласны музейны маршрут. Настасья Броўка, Леонид Табола. Навіны Віцебск. Паспяховае выступленне на 31-х летніх алімпійскіх гульнях у Рыа-де-Жанейра, развіццё і ўмацаванне матэрыяльна-тэхнічнай базы спартыўных устаноў, рост аказання турыстычных экспартных паслуг. Гэтыя пытанні разгледзелі на выніковай калегіі ўпраўлення фізічнай культуры, спорту і турызму аблвыканкама. Удзельнікі пасяджэння падвялі вынікі работы, узнагародзілі лепшых прадстаўнікоў спартыўнай галіны і акрэслілі задачы, якія трэба выканаць у 2017 годзе. Па традыцыі калегія пачалася з выставы прэзентацыі мясцовых фірмаў, якія вырабляюць спартыўны інвентар і шыюць вопратку для атлетаў, а потым арганізатары прапанавалі ўдзельнікам відэафільм, дзе размова ішла аб самых значных дасягненнях мясцовых атлетаў і падзеях, якія адбыліся на Віцебшчыне. Спорт вышэйшых дасягненняў, масавая фізкультура, развіццё турызму. Гэта тры складаючыя, па якіх ацэньваюцца вынікі работы спартыўных функцыянераў. Намеснік міністра спорту і турызму Рэспублікі Беларусь Михаил Партной не скупіўся на кампліменты ў адрас трэнераў, спартсменаў і спецыялістаў, бо па ўсіх пазіцыях прадстаўнікі Віцебскай вобласці занялі лідзіруючыя пазіцыі ў рэспубліцы. Спорт высших достижений. Лакмусовая бумажка – это Олимпиада. Здесь слов нету. Золотая медаль, серебряная медаль. Хотя серебряная 50 на 50 с Могилевской областью, но вместе с тем, ну и 5 человек в зачетной зоне. Поэтому это шаг вперед, и здесь положительная динамика. Пацвярджэннем гэтых слоў могуць служыць вынікі работы на месцах. Асабліва гэта тычыцца буйных гарадоў вобласці. Так у Віцебскую і Наваполацкую сціплыя тэрміны пасля рэканструкцыі ўвялі ў строй некалькі спартыўных аб'ектаў. Гэта дала дадатковы імпульс для заняткаў спортам не толькі прафесійным спартсменам, а і прыхільнікам актыўнага адпачынку. Ввели в эксплуатацию искусственное поле футбольное. В общем-то, город давно ждал этого подарка. В городе закуплены, весной будут установлены уличные тренажеры, в принципе, профессиональные хорошие тренажеры, на которых, в общем-то, смогут заниматься все желающие. Мы за счет спонсорских денег сделали проект и осуществили капитальный ремонт бассейна, который мы открыли в этом году. Але не толькі аб дасягненнях ішла размова на калегіі, патрабуе ўмацавання матэрыяльна-тэхнічная база. Слабым месцам на Віцебшчыне застаецца малая колькасць буйных спартыўных збудаванняў. У 2016-м запланавана рэканструкцыя будаўніцтва і здача ў строй спартыўных арэны комплексаў. Работы много, у нас много где стройки незавершенные. У нас, я считаю, Витебская область все-таки по базе еще мы немножко не дорабатываем к другим. Ну, хотя и сейчас есть, как говорится, как говорят, финансовый кризис, но тем не менее мы работаем и в городке бассейн, и в Ушачьих юны строим, и будем зал батута строить, поэтому работы очень много. Минулый год для спортсменов пройшоў под знаком Олимпийских гульняў у бразильскім Рыа-де-Жанейра. Галоўны экзамен чатырохгоддзя наши земляки вытрымалі з гонарам. Цяпер стаіць задача знайсці і падрыхтаваць новых алімпійцаў, якія змогуць дастойна прадстаўляць краіну на міжнароднай арэне. Сергей Мисурагин, Кирилл Кайсберг, Навіны Віцебск. А вось як шукаць таленавітых спартсменаў, можа падказаць мой калега Сергей Мисурагин, які сам калісьці падаваў вялікія надзеі ў баскетболе. Вітаю цябе. Прывітанне, Вольга, і дзякуй за прыемныя словы. Адораных спартсменаў трэба шукаць з маленства, каб потым яны выраслі ў сапраўдных прафесіяналаў. А загартоўваць іх трэба на ўнутраных спаборніцтвах, пра якія я зараз і раскажу. Пачатак лютага ніколі не вызначаўся вялікай колькасцю стартаў, а вось цікавых паядынкаў у чэмпіянатах, якія набліжаюцца да плэй-офф, будзе вельмі шмат, а таму я акцэнтую сваю ўвагу на прадстаўніках гульнявых відаў спорта, якім трэба будзе праявіць сябе, каб выканаць задачы, пастаўленыя на сезон. Баскетбольны клуб «Рубон» на гэтым тыдні працягне выязную серыю паядынкаў. Сапернікам рубонаўцаў будзе гродзенскае прынёманне. У папярэдніх сустрэчах падапечныя Руслана Байдакова без асаблівых праблем разбіраліся з сапернікам. Калі каманда разлічвае ўтрымаць 4-е месца на папярэднім этапе, у гэтых матчах абавязкова набіраць максімальную колькасць ачкоў. Аналагічная задача стаіць перад валейбольным клубам «Марка ВДТУ», бо нашай валейбольнай дружыне ўжо няма куды
куды адступаць. Віцебляне нядрэнна пачалі сёлетні розыгрыш, але бліжэй да гульні ў плэй-офф скаціліся на апошні радок турнірнай табліцы. Пры гэтым нашы землякі пэўнымі адрэзкамі дэманструюць неблагую гульню. Толькі ў рашаючыя моманты ніхто не бярэ на сябе адказнасць. Серыя паражэнняў зацягнулася, і ігракі губляюць упэўненасць у асабістых сілах. Спыніць чаргу няўдач павінны сустрэчы са сталічным «Мапідам». Сапернік для гаспадароў па зубах. А зараз да іншых спаборніцтваў. 8-10 лютага ў абласным цэнтры ў басейне «Маладосць» пройдзе першынство горада па плаванні ў праграме алімпійскіх дзён моладзі. Па выніках спаборніцтваў трэнеры і спецыялісты сфарміруюць дзве каманды юнакоў і дзяўчынак да ўдзелу ў рэспубліканскіх стартах. Не будуць на гэтым тыдні сумаваць і прыхільнікі каісы. У праграме абласнога шахматнага фестывалю, прысвечанага 50-годдзю ўтварэння віцебскага шахматна-шашачнага клуба «Ладдзя», запланавана шмат мерапрыемстваў. Гэта матчавыя сустрэчы паміж ветэранамі і школьнікамі, бліц-турніры па шашках і шахматах, творчая сустрэча і сеанс адначасовай гульні з міжнародным гросмайстрам Андрэем Кавалёвым. Сергей Мисурагин, навіны Віцебск. Вольга, у мінулай праграме мы расказалі, як правільна пераносіць жару і холад. Давай працягнем экстрэмальную тэму і пакажам гледачам, як рухацца па бездарожжы. Згодна з табой, беларускі Дакар нікога не пакіне абыякавым. Трактарнае раллі «Парыж-Мосар» прайшло на Віцебшчыне. Маршрут гонак па бездарожжы пралёг па тэрыторыях Пастаўскага і Глыбоцкага раёнаў. Арганізатарам мерапрыемства выступіў мінскі трактарны завод. Як у складаных палявых умовах паказала сваю магутнасць і выносліваць айчынная тэхніка, сачыла і наша здымачная група. У суботу насельніцтва пастаўскага Парыжа вырасла роўна ўдвая. На цэнтральных вуліцах, чаго ніколі не здаралася, утварыліся сапраўдныя аўтамабільныя пробкі. Энерганасычаныя трактары «Беларус», мазы, спартыўныя матацыклы і квадрацыклы, як магнітам прыцягвалі людзей. Дарослыя фатаграфаваліся на фоне магутнай тэхнікі, а дзеці з цікавасцю яе асвойвалі. Месца старту было выбрана невыпадкова. Дзесяткі гадоў праводзілася легендарная раллі «Парыж-Дакар», і сваёй гонкай кіраўніцтва трактарнага завода прадэманстравала солідарнасць з камандай «МАЗ-Спортаута». Пілоты раллійных грузавікоў далі некалькі слушных парад арганізатарам і удзельнікам трактарнага раллі. Не получить травм, не попасть в аварию и на данном мероприятии сделать красивое шоу. А вообще в спорте это физическая подготовка и, говорю, отсутствие каких-то нежелательных эксцессов во время гонки. І вось гонка пачалася. Першымі стартавалі 3 новыя сталічныя машыны, якія яшчэ не паспелі прайсці іспыты. А праз 5 хвілін у заезд адправіліся трактары, якія працуюць на палетках Віцебскай вобласці. А гэта ўжо вёска Мосар Глыбоцкага раёна, месца фінішу трактарнага раллі. Тут сабралася некалькі тысяч вяскоўцаў. За перыпетыямі гонак па бездарожжы яны назіралі на экране, на які вялася трансляцыя з відэакамер, усталяваных на квадракоптарах. А самы відовішчны этап гонкі трактарны футбол можна было ўбачыць у вачавіткі. Тут пілотам магутных машын прыйшлося прадэманстраваць усё сваё майстэрства, каб апярэдзіць канкурэнтаў. Все 3 трактора, которые принимали здесь участие, они сошли с конвейера. Их никто специально не готовил. И для того, чтобы доказать состоятельность этих тракторов, мы решили пойти на этот эксперимент. Испытания эти трактора выдержали. Гонар Віцебскай вобласці ў гонках па бездарожжы адстойваў Андрэй Мацвеў, сельгаспрадпрыемства Ліпаўцы Віцебскага раёна. Ён зрабіў амаль немагчымае, адыграў на 12 кіламетрах 5-хвілінны гандыкап. Зрабіць падобнае можа далёка не кожны водитель. Ощущения, конечно, великолепные. Фэн-шуй получился отличный. В конце было, да. Шумелина сзади сидел на хвосту, но мы его все равно шанс не дали обогнать. Віцебскую вобласць нездарма называюць зонай рызыкоўнага земляробства. Першыя іспыты новай тэхнікі прадстаўнікі МТЗ заўсёды праводзяць у паўночным рэгіёне. Вось і па выніках раллі «Парыж-Мосар» некалькі адзінак энерганасычанай тэхнікі застануцца працаваць на нашых палетках. Руки мы пожали с генеральным директором, и он пообещал, что 4 трактора остаются работать на Витебской земле. Уж эти или другие, это не столь важно. Трактарнае раллі арганізатары плануюць зрабіць традыцыйным. Сергей Мисурагин, Леонид Табола, навіны «Парыж-Мосар». Гэта была выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». Сустрэнемся роўна праз тыдзень. Глядзіце тэлеканал «Віцебск». Усяго вам добрага і прыемных навін.